Гэй, хлопцы, зацаніце-ка гэтую прыгажосць. Так і будзеш стаяць з гэтай чырвонай памадай на вуснах? Ці лепш заскочыць у татачкіну калыску, ды аблашчыць хлопцаў? Так, па-першае, ты не мой тата. Па-другое, так не размаўляй са мной. Вітаю, татачкі. Цяпер на цябе глядзяць 4 татачкі. Можа, патанцуеш для іх ды пакажаш свой сочны задак? Так, хопіць, вы засранцы, а ну адышлі ад мяне, каб я вас больш не бачыла. Чаму гэта зноў здарылася са мной?